Перад тым, як распачаць лоўлю шчупака адпаведнай снасцю ды прынадай, вырашыў спачатку раз-другі прайсціся па Нёмане з лёгкім спінінгам. Можна сказаць, натхніўся папярэднім шпацырам па адным з яго прытокаў, дзе трапляліся добрыя акуні, а таксама было пару дзяўбуноў галаўня. Ды і ўвогуле, сёлетняй вясной захапіла вуджэнне менавіта далікатнай снасцю. Раней я лайт з ультралайтам адводзіў пераважна для вадаёмаў, а на рэчках гэтым часам шукаў шчупака. Але ж разнастайнасць улову, тым больш трафеямі, ды задавальнення ад карыстання лёгкім вудзільнам зрабілі так, што цяперака і на раку першасна хочацца ісці з такой снасцю. Я і раней сутыкаўся з тым, што нават калі рыбаліш ля сутокаў дарослай ракі і яе прытока, то на іх могуць трапляцца розныя рыбы. Але ў той раз быў сапраўды здзіўлены. Не тое, каб я і тут чакаў галавачоў. Усё-ткі на гуму гэтая рыба больш выпадковая. А вось на добрых акунёў спадзяваўся. Але ў выніку здолеў дастаць з нёманскай вады усяго аднаго акуня, якога нават назваў бы дробным. Увесь астатні час мае маленькія сіліконавыя прынады вабілі шчупакоў, падпільноўваючы іх у самых розных мясцінах. Першы злоў адбыўся каля ўваходу ў зусім малую старыцу, нават хутчэй за воіну. Плыткаводдзе той мясціны не дазваляла зрабіць якасную ступеньчатую праводку са звыклым 5-грамовым грузікам. Я змяніў яго на 3 грамы, прычапіўшы і менш аб'ёмную прынаду, вузкі вібрахвост. Яго адразу і схапіў добры шчупак. Далей цікавыя падзеі разгортваліся ля рачной павароткі са стромкім берагам урвішчам. Спачатку меркавана шчупак выявіў сябе добрым дзяўбуном і сцягнутай прынадай. Намагаючыся яго далавіць, здолеў падсекчы моцную рыбіну, але не даў рады не тое, што дацягнуць да берага, а нават доўга патрымаць. Шчупак уцёк, бо разагнуў гаплік. Я ж кажу, снасть далікатная, так бы мовіць, акунёвая. Паглядзеў на гэткія мае мітрэнгі, вадзянік, ды вырашыў падаслаць ужо не такіх буйных шчупакоў, каб хоць неяк пацешыць крыху засмучанага вудара. Пару невялікіх стракатых драпежнікаў на бераг паспяхова дастаў. Ну, а завяршылася красавіцкая вандроўка па Нёмане сапраўднай прыгодай, хвалюючым выважваннем рыбіны за 3 кілаграмы вагой. Справа была на высокім беразе, таму давялося з ёй паваждацца не толькі праз лёгкі спінінг. Але ўсё-ткі здолеў завесці зубатага ў вузкі калідор, што зрабілі бабры да свайго кубла. Шкада толькі, што нейкая шкодная кропля неспадзяванага дажджу трапіла на мікрафон камеры, і сапсаваны гук ніяк не атрымалася выправіць. Таму пабачыць вам, сябры, прыйдзецца, як той казаў, толькі сам працэс, ды яшчэ пасузіраць прыгожы красавіцкі захад сонца. А пра цудоўныя вясновыя спевы птушак ды фрыкцыёна катушкі, шнур з якой раз-пораз намагаўся сцягнуць той упарты шчупак, давядзецца пачуць з маіх слоў. А яшчэ, як угаворваў тую рыбіну плысці назад у раку па шырокай бабровай сцежцы.